19 ліпеня, пятница, Белсат, Зум у эфиры. Віталь Бабін, вітаю спадарства, сёння ў нашым выданні. Светлана Тихановская сустрелася с самым скандальным кіраўніком европейской краины, премьером в Угорщины Виктором Орбаном. Про что размаўляли? У ТикТоку усе побачать. Диктатор провел нараду, на якой абмеркаваў самое неприемное пытание. А еще поскардился на жыхароў потерпелых от урагану регионов. «Ты один меня согрел, небы промень солнца» АРЛ. Песню гурта «Виагра» перерабили у гонора Лукашенки. Сустрэчы з Эмануэлем Макроном і Віктарам Орбаном Светлана Ціхановская узяла ўдзел у саміце еўрапейскай палітычнай супольнасці. Сярод пытанняў, якія дэмакратычная лідарка абмеркавала з кіраўнікамі Польшы, Літвы і Латвіі, абмежаванні на ўезд аўтамабіляў на беларускіх нумарах у еўразвяз. Прынамсі, ў размове з прэм'ер-міністркою Латвіі Эвікай Сіленяй Светлана Ціхановская значыла, што абмежаванне на ўезд для беларускіх аўтамабіляў безумоўна уведзенае згодна з інструкцыямі еўрапейскага звязу і дзеля бяспекі. Аднак па факце б'е найперш не па рэжыме Лукашэнкі, а па беларусах. Сустрэчу ў Вялікай Брытаніі напярэдадні сабрала каля 50 сусветных лідараў. Сярод галоўных тэмаў імпрэзы – пытанні вайны ва ўкраіне, міграцыя і энергабяспека. З намі на сувязі галоўны дарадца Светланы Ціхановскай, Франак Вячорка. Франак, прывітанне. Добрый дзень. Пра што шла размова з Віктарам Орбаном? Мы не разгалошваем дэталі і не тлумачым. Гэта нейкая сакрэтная інфармацыя? Ну, так дамовіліся, што без пабліка і без каментару. Зразумела, тым не менш даводзілі нейкую сваю пазіцыю да прэм'ера ў Угорщыны. Ведаю, што яшчэ раней запрашалі Светлану Ціхановскую з візітам у Будапешт. Ці такі візіт можа адбыцца бліжэйшым часам? Ну, нічога немагчымага няма, але давайте не будзем тут гнаць, паглядзім, як пойдуць справы. Яшчэ адна сустрэча, якая адбылася з прэзідэнтам Сербіі Аляксандрам Вучычам, ці ўздымалі пытанне вызвалення Андрэя Гнёта, якога Белград хоча экстрадаваць у Беларусі? Я сам не ўдзельнічаў сустрэчы, размаўляла Светлана Ціхановская, ведаю, што падымала розныя тэмы. Таксама не даеце падрабязнасці наконт гэтай сустрэчы? Не, па гэтых дзвюх сустрэчах не каментуем. Тады, магчыма, варта распавесці пра сустрэчы з Эмануэлем Макронам, прэзідэнтам Францыі, і Олафам Шольцам, канцлерам Нямеччыны. Што гэтыя сустрэчы прынеслі вам? Ну, з еўрапейскімі лідарамі было некалькі асноўных напрамкаў. Адзін напрамак – гэта падтрымка палітвязняў, і гэта была цэнтральная такая лінія ўсіх размоваў, як дапамагчы палітвязням, падтрымка гуманітарнага фонда, крокі па вызваленні палітвязняў. Другі напрамак – гэта як ізалюючы рэжым не ізаляваць беларусаў, ну і пытанні мяжы сюды ўваходзяць, еўрапейскай палітыкі і падтрымкі грамадзянскай супольнасці. Ну і трэці трэк – гэта геапалітыка, гэта незалежнасць Беларусі, як спыніць Расію, каб спыніць яе намаганні па паглынанні Беларусі ў эканамічнай, палітычнай, ваеннай сферы, а таксама даць беларусам альтэрнатыву, еўрапейскую альтэрнатыву. Вось гэта такія тры асноўныя тэматычныя напрамкі. Макрон, з Макроном гэта першая сустрэча за 4 гады. Ён быў вельмі рады бачыць Светлану Ціхановскую. Згадвалі яны першую сустрэчу тады ў 2020 годзе, калі ён прыехаў у самы разгар пратэстаў, які адбываліся ў Беларусі. Ну і яны нават два разы пагаварылі падчас саміта, там у сярэдзіне дня і потым напрыканцы. З Олафам Шольцам гэта была проста кароткае вітанне, гэта не была размова ці сустрэча нейкая. Ну, але з Нямеччынай мы працуем праз Міністэрства замежных справаў асноўна, праз Нелену Баербок. І там таксама гуманітарныя пытанні і выдача візаў. Гэта цэнтральная тэма з Нямеччынай, таму што Нямеччына і Італія галоўныя краіны па выдачы візаў. Нам трэба, каб яны працягвалі гэта рабіць, рабілі больш масава гэта. Ну, нам важна, каб беларусы не былі ізаляваныя. Ну, а сустрэчы з іншымі лідарамі былі вельмі прадуктыўныя. Была такая доўгая білатэралка з ірландскім прэм'ер-міністрам новым, з славенскім, зараз Славенія ўваходзіць у Раду бяспекі ААН, з новым ісландскім прэм'ерам, шмат новых асобаў. І вот цікавае назіранне, што
памянялася вельмі моцна лідарства ў еўрапейскіх краінах 20-го году. Зараз больш чым палова краінаў, гэта тыя людзі, якія не памятаюць беларускі 20-ты год, не памятаюць нашых пратэстаў, не памятаюць, што было тады, і яны ўжо ведаюць Беларусь па-іншаму. І там ёсць вельмі вялікі перакос менавіта вось у такую бяспекавую сферу, што Беларусь прымаюць як пагрозу, ядерная зброя, напад на Украіну, саўдзел Лукашэнкі. І нам трэба тлумачыць, што ёсць беларускі народ, які змагаецца, які пакутуе, які знаходзіцца пад рэпрэсіямі, але не спыняе сваю барацьбу. І але ўсё роўна ёсць такая энергія і жаданне беларусам дапамагаць, асабліва яна сыходзіла ад брытанцаў. Мне здаецца, што вось новае брытанскае кіраўніцтва будзе вельмі актыўнае па Беларусі. Вельмі шмат часу брытанскі міністр замежных справаў выдзеліў Святлане Ціхановскай. Ён амаль там не меў сустрэч білатэральных, тут толькі са Святланай, там яшчэ пару важных правёў асобна. І ён прыйшоў адразу з пытаннем, што мы павінны зрабіць. Ну і мы абмяркоўвалі канкрэтныя крокі, мы іх зараз не анансуем, але я думаю, што на працягу апошняга паўгода будзе бачная змена. Таксама была размова з прэм'еркай Латвіі наконт забароны ўезду ў краіну беларускіх аўтаў на беларускіх нумарах. Ці там пачулі вас? Ну, на жаль, пакуль не чуюць. Я думаю, што пакуль не разумеюць, чаму нам гэта так важна і чаму нам ад гэта абаліць. Таму што гэтая забарона ўведзеная механічна. І прэм'ерка тлумачыць, што мы проста выконваем еўрапейскую забарону. Нават не мы, а выконваем мытня. Таму што мытня павінна выконваць еўрапейскія рэгуляцыі. Але вось гэты палітычны кантэкст і наступствы ніхто не пралічваў, калі яны пісалі гэтыя дакументы. І нейкі час нам зойме, каб патлумачыць. У нас у панядзелак прызначаная сустрэча тут у офісе Святланы Ціхановскай. Мы збіраем прадстаўнікоў усіх чатырох краінаў і будзем абмяркоўваць магчымыя выхады з сітуацыі. Ясна, што адмены гэтай забароны ўжо быць не можа, яна анансаваная і ўведзеная. Але мы будзем спрабаваць увесці выключэнне, таксама прыняць нейкія кампенсаторныя там механізмы ці захады, каб дапамагчы беларускай мабільнасці, каб беларусы маглі выязджаць з краіны і таксама вяртацца. Дзякуй за размову. Дзякуй. Працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з палітычным аглядальнікам Радыё Свабода. З намі на відэасувязі Юрый Дракахрус. Спадар, Юрый, вітаю вас. Прывітанне, добры дзень вам і добры дзень вашым гледачам. Спадар Юры, дарадцы Ціхановскай адмаўляюцца паведамляць дэталі сустрэчы ў Святланы Ціхановскай з Віктарам Орбанам і Аляксандрам Вучычам. На ваш погляд, пра што ўвогуле сведчаць гэтыя сустрэчы? Ну, яны сведчаць пра тое, што Святлана Ціхановская палітык. Яна сустракаецца не толькі з тымі, з кім яе сустрэчаў чакаюць, але і з іншымі палітыкамі. Я думаю, што агульны парадак дня, што з гэтымі палітыкамі, што з іншымі, гэта прыцягненне ўвагі да Беларусі. З такім парадкам дня яна сустракаецца з палітыкамі Францыі, Нямеччыны, Злучаных Штатаў, Польшы, Літвы. Каго заўгодна. Але в гэтых сустрэчах магла быць і маглі быць спецыфічныя моманты і магла быць адмысловы парадак дня. Што тычыцца сустрэчы з прэзідэнтам Сербіі, то я не выключаю, што там абмяркоўваўся лёс беларускага рэжысэра Гнёта, які трымаецца ў сербскай турме, якога ўжо пад хатнім арыштам выдаць, якога я бы як бы Белград гатовы можа і выдаць, але пакуль этого ўсё ж такі не адбываецца, і ёсць як бы аргументы, скажам, у развязу, які таксама ўздзейнічае на Белград. Ну, магчыма, какія-то аргументы, некія аргументы прыводзяць і Светлана прывяла і Светлана. А што тычыцца сустрэчы з Орбанам, ну тут увогуле я не выключаю, ну гэта магчыма мая канспіралогія, а тут можа быць увогуле вялікая гульня. Орбан адзін з нешматлікіх людзей, на просьбу якога, скажам, Лукашэнка можа вызваліць многіх палітвязняў. Не аднаго, а многіх. Можа вызваліць, напрыклад,
Анджея Пачобут на просьбу Орбана. І тогда атрымліваецца як бы камбінацыя, у якой, ну скажем так, много бенефіцыяраў. Ну прынамсі Орбан адзін з іх. Вот Орбану Евразвяз гаворыць, што вы не прадстаўляеце Евразвяз, нягледзячы на тое, што вы горшына старшынёе. А калі вот такая схема, такая камбінацыя разыграецца, Орбан скажа: ну добра, я не прадстаўляю, ну бачыце. Я здолеў вызваліць вот этих палітвязняў, а не вы, спадарства, которое прадстаўляет Евразвяз. А калі размова пойдзе пра вызваленне, скажам, Пачобута, ну я дапамог Польшы. Вот Польша сама не можа, а я магу. Акрамя таго, в этой сітуацыі все разумеюць, ведаюць, бачаць, што як бы за Орбаном лунае тень Дональда Трампа. І умоўна кажучы, саступка Лукашэнкі Орбану, гэта можа быць такая саступка па даверанасці, саступка Трампа. Трампа об этом не просіць, да, но Орбан куды літае? І хто з лідараў Еўропы сустракаецца з Трампам? Орбан. Ну вось. Ціхановскай прапаноўваць такое, ну скажем так, далікатна, тут ёсць і свае страты. Надуваць, надзьмуваць Орбана, умацоўваць яго аўтарытэт у Еўропе, ну як бы это не вельмі. Але з іншага боку, ну вот Ціхановская ж гаворыць, мая галоўная задача вызваляць палітвязняў. Ну гэта ж чагосьці вартае, за гэта ж трэба чымсьці плаціць камусьці. У дадзеным выпадку не вельмі Лукашэнку, больш Орбану. Ну да, но за гэта трэба плаціць. Гэта палітыка. І Ціхановская, калі эта схема здарыцца, ну, адбудзецца тэарэтычна, яна можа сказаць: ну да, ну, ну як бы это чагосьці каштавала. Ну вот я ж, это ж я зрабіла, это ж я эту схему пастроіла. Вось, так што, ну вот я магу вызваляць людзей, ну не сама, зразумела, ну, ну я магу прыдумляць схемы, каб іх вызваляць. А так, она таксама атрымае, можа, невялічкі бонус, ну пэўны бонус. Вось, ну в этом сэнсе цяперашняе кіраўніцтва Еўразвяза акажацца, што называецца, крышку ў пройгрышы. Хаця яно можа сказаць: ну добра, людзей вызвалілі, дзякаваць. Можа, не Орбану, ну Богу дзякаваць, так, так склалася. Але што можа Лукашэнка запатрабаваць ад Віктара Орбана умоўна за вызваленне гэтых палітвязняў? Ну, як, як бы ён атрымае тое, што яму трэба, ад самого факта, што он паступіў менавіта Орбану. Ну, лішні раз, это што няма ніякай ізаляцыі, вот краіна Еўразвяза, краіна НАТО, меня просит, і ёй я іду насустрач. Акрамя таго, я як бы включаюсь в эту схему як бы траянскага коня ўнутры Еўразвяза, я паказваю, што Орбан можа чагосьці дасягнуць, а іншыя не могуць, а он можа. І он можа з Пуціным размаўляць, можа з Лукашэнкам размаўляць, ад Лукашэнкі нават чагосьці дамагацца. Ну і Трампу так за акіян на во Флорідзе, што: спадар Трамп, мы тут памятаем, бачым, бачым, з кім вы сустракаецеся, разумеем меседжы, которые вы посылаеце. Окей, да. Ну мы делаем гуманную справу. Я ж як бы вот вызваляю. На просьбу вашего, як бы, ну как назвать, протеже, не протеже, партнера в Европе, хіба не адзінага, на ўзроўні кіраўнікоў дзяржаў, так адзінага. Вось. Ну, это пэўная, ну это ўжо пэўныя бонусы, это не тое, што Лукашэнку там пачак баксаў дадут за тое, што он вызваліць. Нет. Но он зацікаўлены ў пад'ёме рэпутацыі акцыяў Орбана ў Европе і Трампа. І это робіцца вот так, как бы адным жэстам. А вось гэта вся апошняя нібыта пацяпленне з краінамі Еўразвязу без віз, ён укладаецца ў гэтую вось агульную канцэпцыю Лукашэнкі наладзіць адносіны з Захадам?
Ну, в принципе так. І это будзе як бы в працяг. Вот мы робім крокі насустрачы тым і Украіне. З Украінай нармалізавалі, Польшы прапаноўваем. Калі, ну, яшчэ раз, я там не сижу, не прымаю рашэнне. Вот. Але калі вот як бы наступны крок это вызваленне яшчэ кагосьці на просьбу Орбана, то это будзе да впісана в это, і оно будзе так впісана, што умоўна кажучы, это не будзе дражніць Маскву. І это можа быць нават згоднена з Масквой. Масква можа сказаць: ну окей, да, мы таксама зацікаўлены ў тым, чтобы Орбан там мышцу нарошчваў, свой аўтарытэт падымаў, нашы планы, нашы, так сказаць, ідэі прасоўваў. Ну і калі Лукашэнка падыграе гэтаму как бы на сваёй пляцоўцы, ну да. Бо ведаеце, у мяне такое ўражанне, што іх вот такая рэакцыя на вот эту набор крокаў Лукашэнкі, она как бы дваістая. З аднаго боку, хутчэй за ўсё, он это нават з імі узгадняў, хаця б в агульным сэнсе. Але вот яны как бы ему і сказалі: ну добра, ладно, рабі, але вот у душы чарвячок, а раптам это все пачатак просто здрады. А раптам вот Лукашенко вот пачне так, на мягкіх лапах, а потым скажуць: дзе Масква такая? Я ўвогуле не знаю, хто такой Пуцін. Спадар Юры, дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Да, калі ласка, усяго найлепшага. Вайна толькі без страляніны, гэтак Лукашэнка выказаўся наконт наступстваў урагану, які прайшоўся над Беларуссю напрыканцы мінулага тыдня. Падчас селектарнай нарады ён раскрытыкаваў чыноўнікаў за адсутнасць адэкватнай рэакцыі на пераадольванне вынікаў стыхіі ў першыя дні. Лукашэнка назваў працу свайго дзяржаўнага апарату на першым этапе агіднай і даручыў да пачатку жніўня даць яму ўсю інфармацыю пра ліквідацыю наступстваў урагану. Таксама запатрабаваў узнавіць усе электраліній ды замяніць, цытата, кволыя і худыя, кантраляваць працу энергетыкаў у пацярпелых ад стыхіі раёнах Гомельскай і Магілёўскай вобласцях, будуць у тым ліку упаўнаважаныя Лукашэнкі, якіх ён прызначыў сёння. Прэтэнзіі ўзурпатара агучыў і жыхарам пацярпелых рэгіёнаў, маўляў, некаторыя чакаюць, што ўлады ўсё зробяць, пры гэтым самыя нічога не робяць, каб дапамагчы. Намі на сувязі Вадзім Мажэйка, каардынатар нашай візіі. Вадзім, вітаю. Прывіт. Падавалася б, сабраў нараду, каб адчытаць за кепскую працу чыноўнікаў, але не прамінуў таксама і моманту, каб паскардзіцца на саміх беларусаў. Ці мае Лукашэнка ўвогуле тут рацыю? Лукашенко паўтарае тыя самыя памылкі, якія рабіў падчас ковіда, самага пачатку, калі ноль спачування, ўсё-такі крытыка беларусаў, што беларусы нейкія вось дрэнныя, у іх праблемы, яны сваімі праблемамі Лукашэнку раздражняюць. Мы бачым, што ў Беларусі адбываецца сапраўды сапраўдная трагедыя, што так абрынулася стыхія, патрэбныя службы, яны так ва ўсіх краінах бываюць. У такія моманты мы ўжо не ідэальна гатовыя, але трэба працаваць, трэба быць на баку людзей. У нормальных краінах, дэмакратычных, у такой сітуацыі палітыкі самі едуць на месца трагедыі, размаўляюць з людзьмі, як падтрымліваюць, дэманструюць сваю красі чалавечнасць. А Лукашэнка, фактычна, вось зараз кажучы пра праблемы, адным спісам казаў і пра людзей, і пра некую там прыборку зерневых. І для Лукашэнкі выглядае, што нават там якім зернавым і тым, якія там ёсць, іх вось казаў, травы второго і третьего укоса, для Бога гэта мела большае значэнне, чым тое, як страдалі людзі. І гэта, канешне, дэманструе проста абсалютную адарванасць Лукашэнкі ад людзей, ягоную негатоўнасць да людзей ісці, ну і прабачце, проста нейкія дрэнныя чалавечыя якасці, бо мне здаецца, вось выказаць спачуванне тым, хто пацярпеў ад некай трагедыі, гэта ж проста агульная чалавечая якасць, і палітыкам для гэтага быць не трэба. Разам з тым, калі кажам вось пра гэту нараду адносна уборачнай кампаніі, Лукашэнка кажа ўжо, што падчас яе распачалі ажно 142 крымінальныя справы адносна таго, што ёсць факты карупцыі, ёсць факты рознага кшталту іншых парушэнняў, і пры гэтым ён запужаў чыноўнікаў тыктокам, маўляў, у тыктоку хтосьці штосьці здыме і ўсё гэта будзе бачна. Ці гэты сігнал сапраўды разлічаны на наменклатуру? Гэта, канешне, паказвае ўзровень той дзяржаўнай сістэмы, якую выбудаваў Лукашэнка.
што адзіным каналам зваротнай сувязі для грамадства застаецца што TikTok, сур'ёзна, у нормальных краінах, ведаць, там ёсць мясцовыя дэпутаты, дэпутаты парламента, якія таксама абраныя, не прадстаўляюць нейкі рэгіён, не разумеюць, што мусіць абараняць гэты рэгіён. Ёсць там абраныя мэры гарадоў, якія таксама займаюцца, там дапамагаюць людзям, бо яны залежаць ад гэтых выбарцаў. Лукашэнка ўсю хто сістэму зламаў, і да, застаецца тады TikTok. Ну і, канешне, вось таксама каларытнае супаўшае прызначэнне прадстаўнікоў Лукашэнкі па рэгіёнах. Ці мы бачым, што фактычна проста нейкім высокім чыноўнікам абсалютна без сувязі з іхнай пасадай, з чымсьці проста ім панакідвалі рэгіёны, за якія гэтыя высокія чыноўнікі адказныя. Фактычна гэта, ну, па сутнасці проста сістэма дублюючая ўжо існуючая сістэма выканкамаў. Таму фактычна Лукашэнка пабудаваў дзяржаўную сістэму, яна працуе неякасна. Ісці на тое, каб рабіць яе больш эфектыўнай, больш празрыстай, больш накіраванай на патрэбы людзей, і каб яна расла знізу верх. Гэта ён не гатовы, таму проста дублюе сістэму сваімі памочнікамі, спадзяецца на TikTok. Гэта датычыць прызначэнняў упаўнаважаных па абласцях, а яшчэ мы ведаем, што ў Лукашэнкі ёсць ягоныя памочнікі ў абласцях. У асноўным гэта такія сілавікі, як спадар караю, як Барсукоў, як там іншыя былыя сілавікі. Навошта вось гэта дубляваць? Ці сапраўды Лукашэнка, рыхтуючыся да выбараў 2025 года, хоча паказаць, што сітуацыю ў краіне будуць кантраляваць цяпер не толькі сілавікі, а вось, ну, простыя такія чыноўнікі, якія ўжо даўно з ім працуюць. Ну, калі мы кажам нават дубляванне, здаецца, што дубляванне – калі ўсё два. Тут мы бачым так і прадстаўнікі асабістай Лукашэнкі, нейкія асобна прызначаныя асобы, і нейкія паралельныя сілавікі, паралельны вертыкаль выканкамаў, куды не дзіваецца. Таму гэта ўжо не ведаю, якая тут колькасць розных сістэмаў, якія адначасова займаюцца адной і той жа праблемай. Ну, мяркую, кожны чалавек, які працуе ў нейкай арганізацыі, сам можа падумаць, наколькі эфектыўна, калі ў арганізацыі будзе там 3-4 паралельныя структуры, якія займаюцца аднымі тымі ж пытаннямі, наколькі эфектыўна будзе іхная фактычна канкурэнцыя за справы адносна выканання рэальных задачаў. Канешне, эфектыўна. І таму вось вельмі каларытна, як Лукашэнка, рэагуючы на бедства стыхіі, казаў, што все структуры ёсць, ўсё ёсць. І чамусьці пры гэтым бачым, як тое, што гарады беларускія там днямі застаюцца без вады і без электрычнасці. Для Лукашэнкі здаецца, усе структуры ёсць, нават шмат структураў ёсць, і чамусьці нічога не працуе. Бо праблема вырашаецца не стварэннем нейкіх мільённых дадатковых структураў, а змяненнем самога прынцыпу сістэмы, змяненнем таго, каб праблемамі займаліся людзі, якія так абраныя грамадзянамі, абраныя тымі жыхарамі гэтых населеных пунктаў. Адпаведна, калі умоўна там мэр Мазыра абраны будзе жыхарамі Мазыра і сам будзе жыць у Мазыры пра гэта клапаціцца, то, канешне, ён будзе значна больш ангажаваны ў гэтыя праблемы, чым нейкі там чыноўнік, які сядзіць у Менску, нехай на высокай пасадзе, яго Лукашэнка прызначым адказным за гэты рэгіён. Ну, канешне, гэты чалавек і да рэгіёна не датычны, і адказны ён не перад жыхарамі, якія сядзяць без вады і электрычнасці, а перад Лукашэнкам. У Лукашэнка з вадой і электрычнасцю ўсё добра. І вось то, і гэта проста вось такая неэфектыўная сістэма з множаннем структураў, яна вядзе да таго, што канкрэтныя праблемы вось тут цяпер, якія з'яўляюцца за стыхіі, яны не вырашаюцца ў адпаведныя тэрміны, і нават улада не бачыць неабходным неяк выбачыцца перад людзьмі, паспачуваць людзям, там, так прыехаць на месца, пабыць там з людзьмі, адчуць гэтую, трохі адчуць гэтую праблему. Не, Лукашэнка сядзіць у сваім палацы і праводзіць селектарныя нарады пра траву второго і третьего укоса. Так, такія ягоныя прыярытэты. Такія прыярытэты у Александра Лукашэнкі. Вадзім Мажэйка, каардынатар нашай візіі, быў з намі на відэасувязі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Дзякуй вам. Папулярная песня сталася палітычнай одай. У Лельчыцах перарабілі кампазіцыю «Лучик мой любімы» расійскамоўнага украінскага гурта «Віагра». Песню пераклалі на беларускую мову, да імаверна прысвяцілі Александру Лукашэнку. Поп-гіт прагучаў падчас візіту ў горад кіраўніка лукашэнкаўскай адміністрацыі Дмітрая Крутога. Далей без каментара. Я один, я не знаю.
Гэта ўсе навіны на сёння. Дзякую за вашу ўвагу і вашыя каментары. Заставайцеся з Белсатам. Мы працуем у сацыяльных сетках. Развітуюся з вамі і зычу спадарству добрых выходных.